Справа номер 2. Привиди старого замка. Серце города. Месца нараджэння яго. Стары замак. Спачатку драўляны гарадзень. Далей драўляны ж замак, які прырастаў разам з горадам пад яго аховай. Прырос каменнымі абарончымі мурамі. Завітаў там і сам апрануўся ў камень, а за баторыем стаў палацам. Яго падмуркі, лёгкія анфілады, колькі таямніц яны хаваюць. А колькі прывідаў. Мы гістарычна-дэтэктыўнае агенцтва «Юрыдыка» і сёння будзем даследаваць справу прывідаў старога замка. Тым часам вы, шановнае панство, подписывайтеся на наш канал, ставьте пальцы ва ўсе бакі, пишите комментары. Пачынаем! Подозреваныя. Прывіды зданий пасланцы іншасвету. Месцы, дзе адбываліся інцыдэнты «Стары замак». Улікі у асноўным газетныя артыкулы стагадовай даўніны. Сведкі тых падзеяў самі цяпер могуць быць прывідамі. Сённяшнія жыхары замку, вучоныя і музейныя службоўцы, спробы іх разгаварыць не прынеслі плёну. Апытаныя толькі нервова адшучваліся, казаўшы, што не вераць у іншасветнае. І гэта вымусіла мяне занурыцца ў роздумы аб радыкальных методах расследавання. Аднак спірытычны сеанс стварае сітуацыю, дзе дэтэктыў сам з'яўляецца удзельнікам падзеяў і перастае быць аб'ектыўным. Думкі разляталіся як кажаны, калі ўваходзіш са свечкай у стары закінуты склеп. Я лавіў іх за крылы і рассаджваў па належных месцах. Карціна намалёўвалася змрочная. У гарадзенскім старым замку, у адрозненне ад таго ж Нясвіжа ці Гальшанаў, жывуць здані і прывіды, якія не вельмі імкнуцца да славы, што надае сур'ёзнасці і вусцішы. Што ж, працуем з тым, што маем. Сведчанні з артыкулаў гарадзенскіх газет 100гадовай даўніны. І мушу адзначыць, на пачатку 1920-х гадоў стары замак яшчэ не быў нават музеем. Ім валодалі спачатку расійскія, а пасля польскія вайскоўцы. Тут былі афіцэрскі клуб, гатэль для камандзіраваных афіцэраў, сталоўка і розныя іншыя інстытуцыі. Таямніцы гарадзенскага замку. Наш гарадзенскі стары замак, таксама як і іншыя помнікі даўняга мінулага, закрывае ад нас таямнічай смугой праявы патустаронняга жыцця, якія пульсуюць у ягоных мурах. Свет прывідаў, духаў для нас недасяжны. Яго могуць бачыць толькі адзінкі. Некалькі дзён таму па горадзе разышлася гісторыя, што палкоўнік Н, які жыў у афіцэрскіх пакоях на старым замку, прачнуўся пасярод ночы і пабачыў у дзвярах вялізную постаць у рыцарскіх даспехах, якая растварылася ў паветры пасля таго, як палкоўнік разбудзіў сваіх таварышаў. Мы звярнуліся непасрэдна да самога пана палкоўніка, каб даведацца пра некаторыя падрабязнасці. Ён паясніў, што рыцара не бачыў, але і ён, і яго калегі, усе ўчатырох прачнуліся ноччу ад таго, што іх быццам бы нехта душыў. Уражаныя тымі паўтустароннімі эксперыментамі, усе афіцэры проста пасярод ночы пакінулі гасцінныя пакоі дома афіцэраў, і ў сувязі з гэтым з замка тэрмінова выселіўся і ўладальнік буфета пры доме афіцэра, які паведаміў, што толькі цудам вырваўся ад смерці шляхам задушэння. Ён бачыў нейкую надзвычайную істоту, якая падышла да яго, паклала руку яму на вусны і пачала душыць. Замкавы стораж, які жыве ў браме, апавядае, што некалькі месяцаў таму
перад ім з'явіўся нейкі рыцар і засведчыў, што ў замку схаваны скарб. Пасля чаго ўзяў яго за руку і завёў у замкавыя падвалы, паказваючы дакладнае месца, дзе быццам ляжыць той скарб. Стораж прачнуўся і пачаў пошукі скарбу ва ўказаным месцы. Аднак змушаны быў спыніць тыя пошукі, паколькі грунт пад нагамі пачаў вагацца і асыпацца. Афіцыянт у сталоўцы дома афіцэраў расказаў такі факт, што ў расійскія часы 3 афіцэрам нейкая постаць перайшла дарогу на замкавых прыступках і не ўпусціла іх унутр будынка. Афіцэры з аголенымі шаблямі хацелі прабіцца ўнутр, але нічога не ўдавалася, пакуль не збеглася замкавая служба. Пасля паднятага гучнага крыку істота патусторонняга свету знікла. З нагоды гэткіх здарэнняў прыхільнікі акультызму маюць план арганізаваць у замку сеанс, каб здабыць у старых руінаў іх таямніцы. Вось той хвост, за які мы можам пацягнуць. Старая добрая метода скептычнага аналізу. Нешта мне траплялася ў вочы. Ага. Вось і сведчанні, якія могуць зрушыць справу ў накірунку развязання. Наднемскі кур'ер польскі за 10 жніўня 1924 году. За свята. Некалькі дзён таму у доме пані Б адбыўся спірытычны сеанс. Яго праводзіў вядомы ў тэасоўскіх колах J.S., які ўпершыню знаходзіўся на сеансе ў Гродні. Як толькі патушылі святло, ён заснуў. Сеанс адбываўся пры дапамозе століка. Праз момант можна было адчуць зрухі, і столік пачаў выбіваць гукі з таго свету. Чалавек, які такім чынам камунікаваў з прысутнымі, прадставіўся як Якімаў, ураднік былой арміі Балаховіча, які быў падвышаны да радавога і памёр у лагеры для інтэрнаваных у Пікулічах пад Пшемышлем. Пасля гэтага называў імя спячага J.S., таксама былога балахоўца, і пачаў сыпаць апошнімі словамі, якімі так багатая руская мова. Кіраўнік сеансу вымушаны быў ужыць самыя пераканальныя аргументы, каб пазбыцца ад госця з таго свету. Пасля гэтага разбудзілі J.S., пасля чаго сеанс надалей адбываўся без медыума. Медыум J.S. перад адыходам да сну адчуваў моцнае свярбенне ў вачах, а затым халодныя і гарачыя токі ў левай руцэ цягам некалькіх наступных дзён. А таксама пакутаваў ад моцнай ікаткі. І вось тут, днём раней, наднемскі кур'ер польскі, субота, 9 жніўня 1924 года. Суботняе п'янства. У буднія дні людзі прызвычаіліся піць кілішкамі розных памераў. Па суботах жа волей-неволей п'юць шклянкамі ці філіжанкамі. Кілішкі ў гэтыя дні ўладамі пастаўленыя на індэкс. З-за гэтага гарадзенцы хутчэй напіваюцца і губляюць душэўную раўнавагу. Горад, які звычайна цягам тыдня ціхі і спакойны, у ноч з суботы на нядзелю пераўтвараецца, калі не ў вялікі гучны горад, то найменш у яго прадмесце. Крыкі,
спрэчкі і бойкі парушаюць начны спакой і пазбаўляюць сну звычайных жыхароў. У гэтыя дні як камісарыяты, так і гарнізонная гауптвахта працуюць ва ўзмоцненым рэжыме. Калі ж нарэшце мы ўбачым замест гэтых благіх часоў нармальныя, калі зноў, як даўней, як і ва ўсім свеце, будзе дазволена піць у суботу і нядзелю кілішкамі. Усё стала на свае месцы. І я магу агучыць дзве раўнавартасныя версіі. Першая версія скептычная і рэалістычная. Згодна з ёй, прывіды гарадзенскага замка ёсць наступствы агульнай гістэрыкі пачатку 20-го стагоддзя на глебе акультызму і спірытуалізму. Разам з наступствамі Delirium Tremens. Замак тады выглядаў не самым лепшым чынам. Ды ягоныя тагачасныя жыхары, камандзіровачныя ды халастыя польскія афіцэры пасля вясёлай вечэры маглі пабачыць што заўгодна. Версія другая, больш складаная і запутаная, сябры. Але ж і больш цікавая. Нашы гарадзенскія прывіды і здані асобы шляхетныя і паважныя. Хто яны, мы ведаць не можам. Аднак маю ўпэўненасць, што яны ёсць сапраўднымі гаспадарамі гарадзенскага старога замку. Чаму? Давайце пройдземся сходамі логікі. Пакуль замак быў рэзідэнцыяй вялікіх князёў і манархаў, ніякіх сведчанняў пра здані мы не мелі. Нават пасля пабудовы ў часы Аўгуста III новага замку, калі ў былым палацы Баторыя сяліліся дэлегаты соймаў, было ціха і прыстойна. Усе сведчанні пра свавольствы прывідаў з іншасвету з'яўляюцца ў часы, калі ў старых сценах пачынаюцца хамскія п'янкі, недарэчны шум і вайсковыя ратацыі. І знянацку сведчанні пра прывідаў знікаюць, калі замак ператворваюць у музей. Такім чынам можна зрабіць выснову, што прывід старога замка своеасаблівы кашталян. Ён захоўвае парадак у сваёй вотчыне і, верагодна, прымае ў старых мурах як гасцей прывідаў каранаваных. Тых, хто быў звязаны з нашым горадам сваім лёсам, жыццём, а часам і смерцю, вялікіх князёў і манархаў. Хочацца верыць у гэта. А ў ва што верыце вы? Пішыце ў каментарах і стаўце палец уверх, калі вам спадабалася гэтае відэа. Расследаванняў яшчэ шмат. А гэтая справа закрыта.